Не проста лекцыя, а сапраўдны інтэрактыў. У аснове дыскусіі надзённыя рэзанансныя тэмы. Турнір «Залатая шайба», калядны турнір па хакеі, а таксама навагодні баль вучняў студэнтаў Мінску. Спікер, які дзяліўся карыснымі ведамі і грамадска-палітычнымі падзеямі з моладдзю, Юрый Прасмыцкі, начальнік управлення адукацыі Брэсцкага аблвыканкама. Ён расказаў і пра мэты школы актыўнага грамадзяніна, якія выцякаюць з назвы самого праекта. Это формирование активного молодого человека, активного гражданина, который на сегодняшний день должен обладать всеми знаниями, которые даются в плоскости государственного управления, знать, какие общественно важные политические события происходят, знать, каким образом государство сегодня осуществляет социальную и иную политику. Ну и, конечно же, должны четко понимать роль и место главы государства, органов государственного управления в этой всей системе. Моладзь актыўна задавала пытанні і сама не гублялася пры адказах. Канешне, не ўсе тэмы даюцца лёгка, але ў гэтым і сутнасць такога фармату – сфарміраваць у школьнікаў сваё ўяўленне наконт актуальных пытанняў, бо зараз такі важны час для кожнага з іх – час самавызначэння. Я считаю, это актуально и помогает нам узнать что-то новое, так как сейчас у нас такое время, что нам надо определяться с какой-то профессией, нам интересно узнать какие-то новшества, введения, и вот эти вот мероприятия помогают нам обобщить знания наши. Любви к человеку, к родине – это очень важно для нас, и мы должны это развивать с младенства, то есть каждый ученик должен пройти через это. И я очень рад, что на базе нашей школы каждый месяц проводятся такие замечательные мероприятия. Абрэвіятура школы актыўнага грамадзяніна «Шаг». Сапраўды, кожны з юных удзельнікаў гэтага праекта рыхтуецца зрабіць крок насустрач сваёй будучыні. І кожны з іх ужо зараз усведамляе, наколькі важна прымаць удзел у развіцці сваёй краіны. Анастасія Цукун, Александр Воронин, тэлерадыёкампанія «Брэст».